YouTube каналу B4 Кови Огурчи установлено. YouTube канал B4 Кови Огурчини в эфире. Переподключение к вкливе каналу B. Ищем вклив. Подключение к вкливе каналу B4 Кови Огурчи установлено. Ищем TikTok канал Речон 1308. YouTube канал B4 Кови Огурчини в эфире. Так, доброе утро. Вам тут это, да. Я желаю доброго утра. Так, Ищем YouTube канал. Подключение к YouTube каналу B4 Кови Огурчи установлено. все. Вот так вот. Вот так вот, ребята. Вот так вот. 1100 у нас денег. Пойдем мы. Сейчас, секунду. Вот. Здрасте. Я тут. Я с вами, если что. Где наша игра? Вот. Здрасте. Все, смотрим, новая тестовая сборка вышла озвучки чата. Хорошо. Вот. Фонаричек, это тоже хорошо. Все, будем ловить карпиков. Вчера, ну, уже поздно было, я в стрим не выходил. Хотя было такое желание там в 10 часов выбраться, там в 11 точнее. А потом думаю, да нафиг, глупости вообще эти. Стрим в такое время, это кому это надо. Вот, короче, не выходил, но ходил по каналам в ТикТоке, сидел и искал, да, смотрел, что там по рыбакам. И вы знаете, что очень много стримеров теперь на моем месте сидят, ловят. Ай-яй-яй, подсмотрели. Ай-яй-яй. И это действительно так. Они подсмотрели. Они, ребята, подсмотрели. Закорм делаем. Так, что у нас по шарам? У нас так, янтарка. Это что такое? Вообще такое. Это мидии. Мидии, янтарка, мидии 21, 10, 21. Еще 60 порций. Ага, так у меня нормально мидии. У меня нормально мидии. Можно чуть подкормить поагрессивнее. Здорово. Вот. Привет. Всем привет. Здрасте всем, ребят. Вот. У меня вчера случилась беда, я палец разрезал. Вот, смотри, которым лайк ставить. Разрезал, короче, нормально так разрезал, что вчера такая густая, чернющая кровь с него хлестанула. Вот, и вот сегодня я еще его не открывал, не смотрел, что там внутри оно за ночь там зажило, не зажило. Но открыть, наверное, все-таки надо, потому что как-то, короче, вот, видите, прикол. Короче, там до кости разрез был канцелярским ножом. Просто не смотрела рукой раз и просто до кости. И как развалился этот палец, как начала оттуда такая черная прямо, знаете, бывает кровь, она такая светлая, а вот эта же она такая, зараза, черная прям так. И не останавливалась. Ё-моё, как это было неприятно. А еще ни бинта, ничего абсолютно не было. Это было, конечно, эпик вчера. Ну ладно, не будем о плохом. Не будем о грустном. Бывает такое у всех, у всякого. Вот может случиться. Так что прежде чем руки свои куда-то сунуть, вы, пожалуйста, смотрите, куда же вы сунете эти руки. Ну, срезал хорошо. Причем я левша, у меня карпики. Да. Я левша, и у меня рука левая, там, ну, можно сказать, рабочая. Я ей все там беру, там вот это все. И вот этот вот момент на этом пальце, конечно, когда ты все хватаешь. Карпики. Вот, карпички, да, у нас дубасят. Когда ты все хватаешь, это, конечно, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, вот это так, как бы вот. Вот как бы так. Так, ну, а у нас что? У нас так батарейка заряжается. Нашлась моя 66 ватт зарядка. Круто. Заряжает все быстро. Вот.
Может, прикольно. И такие прикольные бинтики, которые как бы не бинтики, он не бинт, он просто там закрывает рану от всяких там внешних воздействий. Такой мягенький. Прикольно. Смотри, какой красавец. Ну какой, каков он. Зеркалочка. Вот. Что тут говорить? 3 часа ночи такой клев. Бух-бух-бух-бух-бух. Так, потек. Потеряли рыбу. Ничего, ничего. Темповая ловля. Вот. Темповая ловля. Карпики. Да, все равно этот, короче, не вывозит. Не вывозит этот чат, тестовая версия. По 2 раза читает тикток сообщений, непонятно. Карпики, карпики. Опа. Так, ну что, может, какой трофейчик побудет у нас тут? Побывает. Бабах. Ну, такая рыбалка. Ох, какая рыбалка. Спасибо, спасибо, братец, за лайки. Спасибо. Кто ставит лайки, благодарю вас. Грозный, спасибо. А вообще сегодня четверг. А четверг это, ну, в Беларуси, беларускамоўны день. И коли я буду казать по-беларуску, напэўна, не все будут ведаць, что я кажу. Але ж з дзецьмі я сегодня размаўляю на беларускай мове. Каб яны не забывали, не памятали про свае карані, про свою мову родную, якая у іх, здаецца, цяпер не на першым месяцы. Вось. Калі вы разумееце, што я вам кажу, плюс у чат, калі ласка. Побачым. У нас яшчэ малая колькасць гледачоў. Ну, вось калі болей стане, мы тады побачым, колькі беларусаў пасярод іх. Вось які карп. Рамчаты. Карп рамчаты. Прыгажун. Здорово, здорово. Какая клипса? Якая кліпса? Пераходь до телеграм-каналу майго. Знизу справа там побач. Бач телеграм. Туды заходь і там побачыш усе мои пастаноўкі, якія на гэтым месцы. Будь то кліпса, нажыўка ці прыкорм. Ок. Опа.
Дякую за подобайки, хлопці. Хто їх ставить. Дякую. Грозно, дякую. Поперло, поперло. Опа. Ух ты. Шаленый. Куди полетів? О. А. Ку. Здоров, здоров. Новый фолловер, Гиманга. Дякую. За подписку. Дякую. Тягнем, тягнем, тягнем ту рибину. О! Добро дьобі. Зеркальний. Люстерковий. Люстерковий карп. Утро доброе. Хорошего дня, НХНЧ. Добранок. Дякую. О, зайшов. Зайшов. З усім зайшов. Як той вовк. Так, трошки людей назбиралося. Хлопці, дівчата, коли хто розуміє, що я кажу, Зитки. плюс у чаті, коли ласка. Побачимо. Скільки нас таких тут тутейших. Привет, какой у тебя трофей в русской рыбалке? Здорово, побач. Покажи прикорм ТЖ. А, добре. Один йо. Побач, коли ласка, в телеграм-каналі моєму. Новый фолловер, Фич. Знизу справа ён. Побач, заходь туди, там все йо. Що треба. На гэтай кропці. І прикорм, і наживка, і тая кліпса. Заходь і побач. Привет. Здоров, здоров. Який трофей, я не ведаю, побач, зайди на мой профіль і побач сам, бо я там їх Привет. некалькі тих трофеїв, може десяток які. Йо. Здоров, здоров. Хлопці, хто не розуміє, що, чому я так кажу, як я кажу, сьогодні четвер, беларускамоўны дзень. Ось. Адгэтуль звяртаюсь да вас на беларускай мове. Спадзяюся, вам гэта спадабаецца. Калі не, мінус у чат, калі так, калі ласка, плюс.
Але я перакананы, што гэта вам спадабаецца. Калі ж яшчэ родную мову будзеш чуць. Яшчэ ж ад найлепшага ж стрымера. З дзецьмі так то ж я сёння размаўляю па-беларуску. Вось. На жаль, дзеці вельмі дрэнна кажуць па-беларуску, бо Як справи? добра. Бо навучанне ў школе на 90% на рускай мове, адгэтуль і дзеці вельмі кепска разумеюць сваю родную беларускую мову. Парада вам, парада дня. Не забывайте свою мову, свае карані. Толькі заробак в гадзіну? Скок ферм в час. Ад 200 до 600 срэбраных монетаў. Здароў, гэта янтарная, так. О, бачу мне. Добра. Добра цягне. Рыбіна, хадзі сюды. Ой-ой. ВУ 60 зрителей. Так. Що тут бачим? Ох. Де та рибина? О. У мостку застряла. Что за игра? Что за гульня? Это русская рыбалка 4. Так и назовется. Але сябра 2 разы не трэба пісаць. Ось. Справны карпік. Трошечки подкормили, добра. Дзяўбе, бачце як. Опс. Тягнем. Как называется эта игра? Як зовется, русская рыбалка 4. Что за игра? Так і зовется. О, якія справы тут. Аднаго цягнеш, другі дзяўбе. Спасибо. Калі ласка. Рогатки популяем. О, трошечки популяли і дзяўбаць пачало. О, што нарабілася. Опа! Хлопцы, дзяўчаты, дзякуй, хто заходзіць да мяне.
Ставьте подобайки, подписывайтесь на мой канал. Вельми удячны буду вам за тое. Калі ласка. Новый фолловер, вина. У тебя есть медовое тесто? Є у мяне мядовае цеста, так. Ось. Тягнем. Доставая тебя клюет. Дзякуй за падказку, але я сам вырашу, калі мне цягнуць, калі не, добра? Дзякуй. Скуби-Ду. Што ты пішаш, хлопец? Сам таго не ведаеш, так? Абы што напісаць. Ось. Такі глядач. Зайшоў і піша, што? Чаго за Скубіду? Што за Скубіду? Што? Чаму? Скуби-Ду. Дурань. Это тур. Глушым яго. Не, гэта не тур, гэта янтарка. Гэты вадаём ужо адкрыты для нас. На что ловишь? Адгэтуль я тут і сяжу ўжо цэлы тыдзень. На што дзяўбе, пабач у тэлеграм-канале, заходзь да мяне на тэлеграм-канал, знізу справа. Знизу справа ее назва. Заходь и будет тебе добро. Дурні нейкія тут пишуть, не разумею. Да яны і самі нічога не разумеюць. О, добра. Про. Даро. Так што, хлопцы, дзяўчаты, заходзьце на тэлеграм канал да мяне, там пабачыце гэтую кропку, на якой я зараз вырашыў палавіць. Але я на ёй ловлю уже тыдзень так точно. Тыдзень так точно. Новый фолловер, ЧТН. І наживки, і Новый фолловер, прикормка. Що там є? Ви побачите, зробите як у мене, і буде кльов як у мене. Все. Новый фолловер, Куль 675242128. Дякую, хлопці, за підписку. Дякую. Новый фолловер, Рыбак 3000. Дякую вам. Дякую, шановна, дякую. Во.
Тягнем, тягнем. Новый фолловер, Ванг. Дякую за подписку. Мне вельми приємно, що стільки людців тут собралося. Я вернулся. Добре. З вертанням тебе. Закидаем яшчэ, да яшчэ, тягнем, Как да игра тягнем. называется? Гульня завецца «Русская рыбалка 4». Так яна і завецца. У Стиме, ды неяк можна яе спампанаваць дзесьці на старонцы гульні ў інтэрнэце. У Гугле ці ў Яндексе прапішы і ўсё знайдзеш, што трэба табе. Так. Популяем трохи. О, 3. У нас 3 воды і 3 шарики мы пульнули у тую воду. Спасибо. Калі ласка, калі ласка. Вот тягне, тягне. Ось карась. Який добрий, да? Справний. Золотий. Як зуби у того цигана. Ой. Коли я був малий, в дитинстві пам'ятаю, багато було людей, у яких були золоті зуби. А ви пам'ятаєте, хлопці, таке? Ось ніяк в голову зайшло і сядіть. Це вже не модно, як раніше. Раніше було круто, тепер уже не. Тут, кроме карпа, ведутся другие рыбы? Так, ведутся. Усачи. И более я не ведаю. Самы. А тут кроме карпа ведется другие рыбы. Самы ее. Шупаки. Але шупаков мало. Окуни, караси. Судаки. Может, судаки так и не. Ух ты. Глядите, хлопцы. Якая пригожость. Дюбанула, так дюбанула. Тягнем. Тягнем я її. Дякую за подобайки всім, хлопці. Дякую, дякую. Во. 9 кіло. Крепкі. Гоп. Новый фолловер. Дякую. 7. Дякую за подписку. Хлопці, дівчата, тапайте.
Коли ласка по екрану. Багато подобаєк було. І багато добрих лицо к нам прийшло. Так, Войда, робимо, і все добре. І все добре. Ронайда, дякую, дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь. У нас тут добре. Тихенько сядем, риба дяубе. Уже тиждень дубасим тут карпов розних. Вельми приємна кропка, на якой не скончається та риба. Во, гляді, який голий. Голий карп. Я ж кажу, вчора ходив по інтернеті, у Тіктоку, так? Бачив блогерів, стрімерів, які ту гульню гуляють, і на 10 блогерів 6-7 гуляють, сидять вон на гэтай кропці. Альбо мяне пераглядзелі. Альбо пайшла такая хваля водгукаў аб гэтай кропкі. І все на яе селі і сядзяць. На месца вельмі выдатнае. Яно зарыблена, добра зарыблена, і днём і ноччу цягне рыба тую нажыўку і цягне. Трэба пойти ў краму і купіць нажыўку. Трэба купляць ужо, бо засталося мала. Ось гэтага. Кідаем Новый фолловер. у воду. Дзякуй, дзякуй. Дзякуй за падтрымку, дзякуй за подписку. Новый фолловер. Куль. Куль. Есть такий мультик, там зовется Буба. І той Буба каже куль. Подбайку таку показує і каже куль. Привет. Здоров. У мяне старший сын Матвей вельмі любіў того Бубу глядзець. Так і я хочеш не хочеш, але бачу той мультик. Дякую всім, хто за мною, дякую. — 54 рибини у мене. Ось. Тягнем. Зараз пойдемо до крами. Но не могу. Чого не можеш? Не розумію тебе. Гэта якая гульня? Гульня «Русская рыбалка 4». Тебе розумію, 2 рази писати не треба.
Ось. 2500. Карпі. Добра рибина. Так, ну що, бігом до крами. Як зоветься? Гульня зоветься «Русская рыбалка 4». Розумієш мене чи ні? Хлопець. «Русская рыбалка 4». Зайдеш у Google чи в Яндекс. Там пропиши і все знайдеш. Какое озеро? Озеро Янтарное. Янтарное. Пішов до крами, не дійшов. Повернувся назад. Бодяубе. Спасибо. Коли ласка, коли ласка. Бодяубе. Вельми часто так буває, що ми летим до крами і чуємо, як у нас дзяубе риба. Розворачуємося і все. Зновку. Як нікуди і не бігли. Здоров, здоров. Усер 80781310496515 поделился трансляцией. Дякую, дякую. Усер 80781310496515 поделился трансляцией. Дякую тобі. Дякую. Новый фолловер, Чарпфишинг. Дякую за підписку. Так. Вельми наживки вже не зосталося. Вельми мало наживки. Ух, голий які. Ось. Пригажун. Пригажун. Я ні разу в житті не ловав карпа. Ось такого голого, зеркального. Люстеркового. По-белорусски тоже будет, да? Здоров, здоров. Доброї раніці усім, привітання. Ми на Янтарном знаходимося, ловим на гэтай кропці вже цілий тиждень. Ух, я побачу, яка. Ух, там рибина. Хочей, треба засекти її. Засекти її треба. Ось. Ходи сюди. Ось там рибина. Не? Так фрикціон. Тягує. А так я натягнула, бачили? Вон ян той карп. Здоровенний. Ух. Б'ємося з ним. Ух. Може кілограм 15 яких. Ну побачимо, коли витягнемо його. Ходи сюди. Ходи, дороженький. Во. Тягнем. Во.
Ходи. Ходи сюди. Ой, який. Лапать. Як кажуть, лапать. Ух. 5 метрів зосталося. Ну. О. Ходи сюди. Ось. 15 килограмм. Добрый. Толстенная рыбина. Лучше добра моя. Правная. Здорово, что по насадке. Здоров. Заходь на мяне до телеграм-каналу. Внизу справа там, бачиш, написано. Во, заходь, там все побачиш. І кліпсу, і наживку, і прикормку, все там побачиш. На гэтай кропці, де я зараз стою. Вся інформація там є. Трофеї були. Во, побач. Які редкі. Во. Трофей были? Трофеїв не було ще. Покуль. Все без трофеїв. На 15 килограмм самый великий карп у нас был. И все. Так что покуль трофеев не было. 80 рыбинов. Бежим, бежим. До крамы бежим. Игра зовется гульня русская рыбалка 4 зовется гульня. Так. Ленек зеркальный. 14 килограммов. У нас такого нема. Карася нема, линя нема. Чешуйчатый 20. Так само нема. Ага, Старина і Амур. 1-3. Ось. Зараз побачимо. 8 у нас. 3. Добре. Побачили. Так. Новый фолловер. Дякую, дякую. 79. Хлопці, дякую за підписку. Дякую. Кукурузіна. Кукурузіна. Побачимо ми наших відео. Беремо. І по тих водітає. Новый фолловер. Каслик 79. Добре. Дякую за підписку, дякую. Хлопці, дівчата, ставте лайк, подобайку, як кому подобається. Ух ти, гроші. Добре. Добре, гроші. Вертаємося на нашу кропку. Ох. О 18 годині вже все Что по удочкам? позагибало. Вуды мои у телеграм-канале. Заходи, залазь туди. И там закрепленные мои 3 вуди. Побачиш, які у мене вуди. І катушки, і лески, і грузитые. О, шнури, літкори. Все у телеграмі. Заходь і побач. Редкий. Редкий карп. Наловали ми вже редких тих карпів. Багато тут їх. Редких.
Багато редких. Так, лаваем. Какой водоем? Это янтарное. Озеро Янтарное. Не кепсько здесь дзяўбе. Тут хлопцы добра справа по рыбам. Спадзяюся, будзе яшчэ не один дзень тут у мяне на гэтай кропцы лавацца рыбіна, бо лучэйшай кропкі я пакуль не ведаю. Так што лаваем, пакуль даюць. Лаваем. Казалі, што абнавілася гульня і кропкі ўсе як быццам бы Вчера щука на 10 килограммов взяла. Во. Віншую цябе. Добра. Шчупак на 10 кілаграмаў. Угу. Добра, рыбіна. Тягнем. Ой, днём і ноччу тыя карпы. Дай, пабачце, якія спраўныя. Пабачце, якія спраўныя рыбіны. О, маленечкі. Ну, хай плыве. Пусцім яго назад у озера. Хай плыве. Хай вялікім раскажа, што тут есці багата чаго, а калі папаўся, дык адпускаюць. Сколько тебе лет? Сколько мне гадоў? Хапае мне гадоў. Новый фолловер, братишка. Дзякуй. Дзякуй, братка. За подписку, дзякуй. Сколько гадоў, усе мае. Что за гульня? Гульня зовется «Русская рыбалка 4». Вот, трошки почакаем. Некая маленькая пауза адбылася. Подтягнуться до неба. Дзякуй всем, хлопцы, дзяўчаты, хто заходзіць да мяне, хто подписывается, ставіць падабайкі. Дзякуй вам вялікі. Дзякі. Мае падзякі вам. Шчыра. Ад усяго сэрца дзякуй. Во. Назад у ваду. Так, подзяўбе, бачыце. Добра цягне. А мы яго засячэм. Прыгажуны якія. О, адзін за адным. Такія. Калі б я у жыцці так лавіў, так я б звар'яцеў бы, с ума зышоў, як кажуць, ад такой рыбіны. А тут гэта в парадку справ. Новый фолловер, кулькульт.
Дякую. Дякую за підписку, хлопці. Дівчата, дякую. Підписуйтеся. Справні люди обов'язково хай бачать справні стріми. Новый фолловер. N1 за 1 Дира. Дякую. Перепинок. У риби відбувся перепинок. А, ні. Дякую. Это че за локация? Что гэта за локация? Гэта янтарная. Локація янтарная, хлопцы, дзяўчаты. Падрабязна ў мяне у тэлеграм-канале. Заходзьце і пабачыце там, што гэта за кропка, на што я лаўлю, якую прыкормку я кідаю ў тое возера, якая кліпса ў мяне. Калі хочаце так само, як я, заходзьце і побачите, что там я. Той телеги. Что за игра? Гульня зовется «Русская рыбалка 4». Вибачайте. Треба води попити трошки. Ти сидиш, кажеш і кажеш, так у горлі всихає. Ось які. Люстеркові. Так. Привет. Здоров, здоров. Велике. Так, велике. Хвилиночку. Что за игра? Клюет. Насколько у тебя трофей? Так, так, хлопці, ведаю, що дзяўбе. Рыба. Я пайшов трошки води глитанув, бо нешта у горлі було сухо, так я, каб розмовляти на стрімі, трошки води глитнув. Вось. Який карп. Рибина, так, рибина одна за одной. Дзяўбе мы її тягаємо. Насколько трофей? Во, побач лещ кіло 200. А, редкі, редкі. Как называется игра? На гэтым вадаёме тут ён мой гость рэдкі. Гульня завецца «Русская рыбалка 4». На што дзяўбе у тэлегу прапаную табе зайти, і там пабачыш усё по гэтай кропцы. Вуды мае, прыкормка, нажыўка, кліпса, всё там є. На что ловишь? На каком озере? Возера Янтарка. Янтарнае. Так што заходзь у тэлеграм-канал і пабач, на што я зловіў тую рыбіну. Там всё є. І описання, якая прикормка. Всё є. А мы его поставим тую, ну-ка. 9. 9. Так. Так, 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 так.
Так, 999. Янтарка тая. Ні, йожика нашого. Добре, дякую, йожик. Ще раз тобі хочу подякувати за те, що ти нам зробив ту прикормку, на яку ми зараз ловимо цих чудовних карпів, бо без тебе б не було такої доброї рибалки. Дякую. Ух, ось вони. Пригажуни. Ось вони пригажуни. Карпики мої. Так, перепиночок маленький. На гэтай вохвалі, хто яшчэ не падпісаўся, падпішыцеся на мяне. Каб не згубіцца. Пакуль у нас перапынак у той рыбы. О! Новый фолловер, Фрик 2011. Новый фолловер, Капинч 4О. Добре, дякуй, хлопці, за подписку. Зайшла у нас рибина Рыбалку запретили. першого. Где рыбалку запретили? Что ты кажешь? Но для нас это не проблемы ХД. У тебя какой крюк? Мои снасти все в телеграм-канале. Коли ласка, заходьте и там бачите. Некий дурень зайшов. Некий дурень зайшов і пише моего. И еле отправил армия. Дякуй, дякуй за подарунок. Клюет. Дякуй. Я бачу. Але ж Новый фолловер, и дякуй. Аж мені треба ще сачити за чатом, бо там звар'ятілі некоторі заходять і пишуть ніяк дренні слова. Мені треба їх видаляти, бо трошки ж людей дурненьких хапає в інтернетах. Новый фолловер, Буба Куль. Дякуй. Буба И куль. еле отправил Россия. Дякуй за ружу. Дякуй за ружу тобі. Дякую. Дякую за родну мову, вельми приємно слухати. Коли ласка. Тарит зикуй замовував. Коли ласка, хлопці, дівчата. Але ж я день ото дню кажу на російській, но сьогодні четвер, а четвер белорусскомовний день. Гэта Міднайт. Гэта янтарка. Ось. Так што, каб не запамятаваць свае карані, трэба
Манга Ультра 148867228 не. То не. А, тоже правильно. Выдаем. Скажите по-белоруску. Хотя бы один день у тыдзень. Со своими родными, со своими детьми, с матулями, с татами, с бабулями. Уже не засталося тых бабуль, якія кажуць па беларускай мове, на беларускам. Новый фолловер. Да, Пётр, я ўжо і не Лудау. на 100% валодаю той мовай, але спадзяюся. Век жыві, век вывучайся, як кажуць. О, залаты. Дзякуй. Дзякуй усім. За падабайкі дзякуй, хлопцы, дзяўчаты. Дзякуй. За падарункі. Выбачайце, бо багата кажу і трошечки. Хвилинку. Сына, сын, принеси, калі ласка, кружечку воды до мяне сюды. Дякуй. Дев 45 подписался на YouTube. Дякуй за подписку. Великий дякуй тебе, хлопец. О, файно. Як води. Трошечки. Новый фолловер. Пабгер. Вип'ю, дик одразу стало У тебя легше. еще стрим на Ютубе. Так. У ТикТоку, на Твічі, на Ютубі, Трова, ВК Play, а так само Кік. Все зараз там в гэты час ідзе. Калі хочаш бываць там, то вось ты калі з ТикТоку у версіі пабач там Нифига. бачкавыя гуркі. Дзе падабаецца ўвядзі, адразу я там паяўлюся. Але можа у тэлеграме выпусціць стрым. Так тоже магу такое зрабіць. Хто хоча, заходзьце ў тэлеграм, сейчас я буду там пускать стрим. У тебя еще стрим на Ютубе. Пачынаем. Так, побачым. Вось. Нифига. Заходзьце ў тэлегу. І так, то ж там стрим. Во, толькі пачаўся. Я запамятаў яго запусціць. А сейчас во, запусціў. Вось. Так. Гэта на ПК, так, гэта на ПК, гульня на ПК. І толькі для ПК, бо на тэлефонах яе няма. Яна толькі на ПК. Хлопцы, дзяўчаты. Что там за рыбина? Это на Ось. ПК. Подписывайтесь.
Підписуйтеся до мене. Дякую усім. Заходьте на телеграм-канал до мене. Там я штодень даю анонси, коли у нас будуть відбуватися стріми. На что ловишь? А на що я ловлю, можна побачити так само в телеграм-каналі. Заходь. Бачиш, вон, внизу справа. Назва. Туди заходь, там вся інформація. Об гэтай кропцы, об гэтай кліпсе, об гэтай нажыўцы і аб прыкормке. Заходзьце. Усё там. І стрым там ідзе у тэлеграме. Адбываецца. Ось. Щось побачив 50 чоловік. Пакуль ніхто не підписався. З нових. Ось, тянем, тянем, тянем. Новый фолловер, любитель. Дякую за підписку. Дякую. Ось. Дякую за прогляди, хто мене глядить, хто за мною. Вельми щиро. Дякую вам з усього серця. Бо каб не було у вас, не було б і мене. Ось. Опа. І ще одна тягне. Донец. Не, янтарное. То не Донец. Озеро Янтарное. На что Уж. ловишь? Что за игра? На что ловлю, побачу в Телеграме. Там все его. А гульня называется, зовется «Русская рыбалка 4». Так и зовется гульня. Четыре. А понятно. Добре. Добре, що тобі зрозуміло. Може, не треба пити воду. Або TikTok подумає, що горілку. Такі справи. Новый фолловер, Тембу 14. Дякую за підписку, дякую. Дякую, родний. Хлопці, дівчата, підписуйтеся, пожалуйста, коли ласка. До нас на канал. У нас вот тут карасі золотые, бач. Дявбуть. Щиро дякую всім, хто глядить і підписується. Поставь крючок побольше. Ти ж не ведаєш, які у мене ручки стоять. Зайди в Телеграм, побач. У меня все крючки большие. Одинки. Не ведає, але пораду дає. Базару нет.
У меня все вялизные крючки. Так що. Дякую за пораду, але одразу треба побачити снасті, які у мене, а потім ви поради рають. Ось 3 кіло. Такі карпики. О, потягнуло, бач. Оп. Ну і ми тягнемо. Рибина в одну сторону, ми в другую. Так і живемо. Ось. Голи. Які голи. Не опранути. Карп не опранути. Что тут сядіть на їм такое? Так вот. Його загнуло. То я аж здивився. А тут всього-навсього 3 кіло. Я граю, что будет, может, 7-8. А тут... Евген Янтарк. Ой-ой-ой. Янтарка, так. Евген, янтарка. Это яна. Заходьте, хлопці, до мене у телеграм-канал. Побачите, які кропки есть. Окромя гэтай. Які наживки на гэтай кропці у мене. Прикормка. Ліпса. Заходьте, коли ласка. Доброї вам рибалки. Дякую, дякую. Мої зборки можеш побачити у телеграм-каналі. Там усі 3. Новый фолловер. Соунч 1Т. Дякую, дякую. Во тягне. Дизель поїзд, во. Дизель поїзд тягне. Чё-то хорошое. Нечто добре. Так, нечто добре. Кілограм під 17, здається мені. Нечто такое. 25 метрів. Мотаю. 30, хлопці. 35 уже. Ох, моцний. Моцная рибина. 40 метров. Мотає. Мотає. Ух там. Тяжарный. Тяжарный. Закрой. Чашка. Тяжковато так. Але мы не сдаемся. Тягнем потрошки. Потрошечки, потрошечки. 40 метров. Как думаешь, кто? Я Лишакарп. не буду здогадувати. Витягну, де побачу. Так, горить той фрикціон. Ось. 60 метрів витягну. Тягнем його. Тягнем. Ух ти.
Моцны. Выдатная рыбина. На что дзюбануў, побач тэлеграм-канал, заходь, там вся наживка, якую я... Там амуры есть? Тут амуры є. Тут уся наживка, якая телеги, якую я Новый фолловер, Ать1К0. одягаю. Побачу телеги. Ух, тягнем. Так что, хлопцы, дзяўчаты, тэлеграм-канал, заходзьце, там уся інфармацыя для вас. Я Новый фолловер, Шнек. выклаў яе. Якая зборка, таксама можна пабачыць у тэлеграм-канале. Тровчешка. Не ведаю, што гэта будзе. Магамед. Добрай раніцы. Не ведаю пакуль. Зборкі ўсе ў тэлеграм-канале. Заходзьце і пабачце. Таксама там стрым ідзе. Можете там прагляд рабіць, калі вам удобна. Тягнем паціху. Паціху. Что за язык, украинский или белорусский? Это беларуская мова. Кака. Турион. Тягнем. Пиза. Нейкі дурань. Забань Матвея. Так. Сейчас вытягну. Чё так долго? Тягнем, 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 тягнем. Писк сильно по ушам бьет. Забань фрика. Матвей, ты супакойся. Калі не так, я тебе супакою. Добра? Я ж табе ніякай крыўды не рабіў. Как называется игра? О, які. За нос яго, побач, за нос яго цягнем. Вось. Гульня завецца руская рыбалка 4. Побач, рэдкі, але не трафейны трафей ад 30 кілаграм. Не, то не трафейны, хлопцы. Гэта рэдкая рыбіна, але не. Тут трэба 30 кілаграм. Печально. Не, все добра, і так добра. Во. Нічога. Нічога плохого здесь нема. Кепскага. Вытягнули. І на том Мне дзякуй. повезло. Чаго? Пашанцавала? Кожны дзень на 22 кілаграмы цягнеш того карпа? Глупствуй. Здорово, тебе нужен прикорм. Здорово. 67. Да, калі ласка. Калі, Скок хвостов в час. калі можеш. У час 1060-65 хвостов. А прикорм, калі ласка, калі можеш мне даць, я возьму. Ты ведаеш, які, так? Прикорм ведаеш?
Ты ж, братка, ведаешь. Так. Напиши мне никчепушность. Не повезло. Почекай. А, у меня нема клавіатури, я не могу тобі написати. Во мой нік унизі побач. Усім 7 1 3 8 7. Вот. 7 1 3 8 7. Вот такий мой нік. У меня клавіатура така маленькая, там нема як писати. Ты меня там разглуши. А, я ж что я тебе глушив? Щас побачу. Як странно. А за що? Чого я тебе заглушив? Раз побачу. Зараз побачимо, хлопець. Так. Як ти писав? О, ага. За то, что я тебя отвлекал. А, значить, за справу. Добре. Так, ха-ха-ха-ха. Де ти, хлопець? Вот, і так. Як тут? Это как так? А, о, добре. Ну все. Клюет. Так, я бачу, хлопці. Я бачу. Дякую. Ось. Ніякі. От, добре. Диктуй Сюди. рецепт. Ёсць у цябе магчымасць зайти у тэлеграм-канал? Ці не? Тэлегу ёсць магчымасць зайсці ко мне? Да мяне? О, 12. У меня телеграм не работает. Ага. Хвилинку. На якой карті? На Янтарній. Озеро Янтарне. Ух, куди полетів. Прикольно. Сничка интерка. Так, бач. Ось. Хорошо. Бачиш? Молотая кукуруза. Добавка Сало. мидии 3. Добавка мидии 6. Добавка мидии 8. Бойли, які тонуть. Мидии, фрукты 12. Дробленые. Ароматизатор. Соус з мідой. Ось такая. Ось такая. Зрозуміла? Де рогатку куплять у магазині, у крамі.
Ой, ще один. Дада Лиф и Беларус. Ще один. Дурный. Маланка у голову. Маланка у голову. Шахнула, и он Дада пише. Лиф и Кацап. Тишей, хлопці, не нападайте на того. Я його вже. Я його вже трохи. Здоров. Заходять. Привітання. Доброї раниці, добранок усім, хто заходить до мене на стрім. Дякую всім, хто за мною. А ти на сятра? Во, осетр, добра риба. Говори по-русски непонятно. Завтра будем казаць па-расейскі, бо сёння чацвер, а чацвер беларускамоўны дзень. Так што выбачай. Кажам па-беларуску сёння. Здоров. На интерке есть осетр? Я не ведаю. Сейчас будет прикорм 3 минуты. Дякуй. 3 хвилинки, дякуй. Тягнем. Оп. Кому прикорм сделать? Оп. Хлопці, дівчата, вон у нас є рибачок 1, 2, 4, 6. Красти криш. Робить добрі справи. Перапыночек маленький у рыбов. %1 не хватило до 95. Осик. Бывает такое. Бывает. Ой. Хлопцы, дзяўчаты, подписывайтеся, калі ласка. Заходзьце ў тэлеграм да мяне. Так. Нема. Ось ты. Подожди 1 минута, я добуду рыбы и скрафчу тебе, просто мне только на переход денег осталось. Ага, добра, дзякуй. Пачакаем. Дзеці, што у вас там адбываецца?
Можешь уже потихоньку качать прикормку, просто на стриме немного таких, как я. О, я тобі откажу так. Я її качать не буду. Хапає мене. Вне стрима. Я не гуляю гэтую гульню без стрыму. Толькі на стрыме я гуляю ў гульні. Бо які сэнс тады? Ось. Хапае ў мяне падпісчыкаў, якія мне маюць Новый фолловер, Анубис. такую маленькую магчымасць зрабіць прыкормку. Хапае. Дзякуем за тое. Вялікі. Дзякуй за падпіску. Ось паклёвае трошки. Деме 2345 поделился трансляцией. Дзякуй. Дзякуй, што падтрымліваеце мяне. Дзякуй. Чакаем. Здорово. Прывітанне. Міска вухі. Ух, прыемна як. З'есці на рыбалцы. Міску вухі. Ось. Падпарадкавацца. Ой. Навошта кофе? Бачыш, злева энергія. Вось яна патрабуецца для таго, каб цягнуць рыбіну. Кофе шары КАУ? 60. 60 давай. Ой. Трошки подсели наушники Янтарный мои. хорошо раздает? Сейчас. Хвилиночку. Хвилиночку. Треба. Это его важкие. Такие важкие наушники. Так, ой. Як. Ось. Так? Так, о, добре. Здоровые. Шея от их болить. Янтарная, да, добре, добре. Хлопець, про кофе тобі кажу, о, енергію яно тобі восполняє, і ти як кофе шахнеш, одразу ж у тебе буде, дякуй за підтримку, одразу ж у тебе буде тая шкала зліва, бо я зараз побач шахну, а, у тебе нема, ти в тіктоку, у тебе не бачно. Ось. Чарку кофе, кубочек, бабах, і все добре. Тягнеш вялікую рыбіну. А калі энергіі ў цябе мала, так ты і выцягнуць яе не маеш сілаў, бо
Треба енергія. Ой. А чай, гарбата патрэбна для таго, каб у цябе была камфортнасць, каб табе было комфортна. Бо знаходзішся вот ты на рыбалцы, так? Пайшоў дождж. Ты под гэтым дажджом сядзіш. Дзякуй, дзякуй. Ты сядзіш под гэтым дажджом і чашачку гарбаты. Бах, і ў цябе у самым нідзе сонейка, бачыш, адрысована. Гэты паказнік ён расце. Рабі як я, каб усе паказнікі. Выбачайце. Рабі як я, каб усе паказнікі былі на ўзроўні. І будзе добра. Ты ненавіджу. Ну і добра. Так. Так, далей цягнем. Трошки грошей збираем. Потиху. Не спяшаемся, его потиху. Крутим. Усім прывітанне, далучайцеся до нас. Дзякуй за подпіску. Далучайцеся до нас. Стрімы у нас ёсць у тиктоку. Чаму на Star Wars не пойдзеш? Я не разумею, пра што ты кажаш. Стрімы ў тиктоку, у твічы, на ютубе, на Трова ёсць, ВК Play, калі ласка, заходзьце, і таксама Кік. Там таксама стрім цяпер. Во. Абдурыла. Карп Star Wars ёсць такі. Я не ведаю, дзе яго лавіць трэба. Мяне задавальняе гэтая кропка, задавальняе тым, што тут і днём, і ноччу дзяўбе такія прыгажуны дзяўбуць. Вось. Я кручу, цягну і задаволены, і грошай хапае. У краме іх здаем, і фарм добры. Калі хочаш. Выбачайце. О, воды трошечки. Так что. Садок, не, 100 рыбаў і ўсё. Толькі 100 рыбаў. У нарвежскім моры 150 рыбаў. Стандартны садок. Хіба можа, калі прэм'е, так 150 рыбаў. Я не ведаю. Запытай таго, хто ведае. Бо ў мяне прэма няма. Запытай, хто ведае. Можа, яны табе адкажуць. Мне заўсёды 100 рыбаў, а на нарвежкі было 150. О. Во, які маленькі. Глядзі. О, 700 грам. Ну і добра. Эх. А, з прэмам толькі 150. Ну, вось. І адказ на твоё пытанне. Прэм'е будзе 150.
О, почало дзяўбаць. Някепска. Добра. Глытнем кавы. Вось. Ух ты, які крыпун. Здаравун. Які ж крыпун здаравун. Лаваем тых рыбінаў. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, спамер. Бачыце, спамер зайшоў. Мы яго раз. Хлопцы, хто сочыць за чэмпіянатам свету па футболе? Ёсць такія тут. Спадзяюся, што ёсць, во. Ну, адкажы мне, хто ў фінале будзе? На твою думку. Хто дойдзе? Ну, фінал жа ж з дваіх камандаў. Па-першае, Францыя, па-другое, Аргенціна ды Іспанія, так? Францыя, Аргенціна. Во! Мне так тоже здаецца, што Францыя, Аргентына будзе фінал. Вот я тоже так вырашаю, што фінал будзе такім. Ну, пабачым, канешне ж, пабачым. Я спадзяюся, што фінал будзе цікавым, бо тое, што да фінала робіцца за Францыю, так? Але я не вырашыў, за каго я яшчэ буду балець. Там пабачым. Я вырашаю, за каго балець, зрэшце, калі бачу, як гуляла тая той іной тая ці іная зборная. Ось. Бываюць, ведаеце, такія вот наглаватыя трохі. Там абавязкова должны были продуть, а с пенальцев забили. Так я такого не люблю. Не падабаецца. За таких мы не хвалюемся. Лукар 5 кило. Запыніўся трохі наш клёў. Будем мы яшчэ кідаць нашы шары. Рыбачок, ты абяцаў прыкормку? А нема. А дзе? А так, мёд. Ух ты. Гэта у нас што? Так. Вось гэта будам гэту гуляць. Так.
Обновить. 50 подписчиков. Нема нікого. Покуль. Трохи падає. Дякую, дякую за подобайки, дякую. Новини ось щас бачу. Венесуэла. Тримайтеся, хлопці, Венесуэла. Такая трагедія здарилася в їх. Не дай Боже нікому. Тільки ахвяров аж 2295 чоловік загинуло. Що твориться у світі у тим. Так здурнеть можна. Гульня зовется «Русская рыбалка 4». А тебе мют за спам. Вот. Вось. Вот. Ось, добре. Рибина. Добрая рыбина. Добрая. О, прикормка прийшла до нас. Дякуй. Ой. Які. Ух. Важкі. Ох, які. Люстеркові, так? Люстеркові? І які? Голи. Голи. Добре. 15 кілограмів рибин. А сьотр розматує, так? О. Дурня этого. Глушим ми теж. Зрозуміло, не все добре з головою. Ось. Адгетель. Іди отсюль, дурила. Каб ми тебе не бачили. Ходи дрова рубаніті. Може, сено подкоси. Ты сходи до поликлиники. Вони что с головой твоей дренно. Призрак. Побачи, який призрак. Ось. Привітання, привітання. 17 кілограмів. Так, 17 кілограмів. Ось тягнем. О, лінійний. Трохи був перепиночок такий у рибов. Тепер дявбє. Добре. Люстерковий, але не йде нам. Зачет ми його викинемо. Бо він маленький. По померам гульні. Редчайший гэта круче, чым рэдкі. Так.
Так, витягнемо. Ось. І ніч наступила. Темно. Ось. Воли. На леща сядеш? Ну і як? Дзьобе лещ? Чи ні? Так, о, дзьобе. Так. Ось. Дякую. Дякую за прикол. Не люстерковий. Ага. Дурница. Заблокувати. Заблокувати дурницу. Жалобу на його. Ось. За спам ми його. Бабах. І все, бо там нема розуму. Нема розуму, хлопці. Дівчата. Дякую за підписку. Велике дякую. О, тягнем якого. То так само важкі. Може по 15 кіло. Які-небудь. Побачимо. Усі 3 зборки однолькові. Так, але ж і не так. Можеш у телегі побачити. Заходь у телегу, там мої зборки, скрини з гульні, там побач. Трошки не однолькові. Трошки не однолькові. Ось, наприклад, на гэтай, бач, нема шнура з разнакольорового, який показує нам дистанцію, на якій ми тримаємо рибину. Ось. Ну, і воно нам і не треба. Дякую за подобайки. Дякую. Тягнем, тягнем, тягнем. Потягнем. Тягнем, потягнем. Калі ласка, подписывайтесь на канал. Хто до нас приходить, хто ставить подобайки. Велике дякую за допомогу. Гэта вельмі важліва для мяне, як для стрімера, які хоче расці ўверх.
Ось який вагон. Люстерковий? Люстерковий. Яка вага? Побачимо. 16 кілограмів. Так, люстерковий. Добра рибина. Добре. Лінійний. Так, тягнем. Ось. Так, звоночки, мабуть, треба лучше поставить на вуды. Скажите, что лепей? Звоночки ці вот такі во сигналізатори покльовки, які зараз у мене стоять, електронні. Ти може звоночок поставити? Звоночок не приємно до слуху. Так? Він приємний до слуху. Коли він дзвонить. А так от талін-талін. Приємний до слуху. На слух він. І далі його чутно. Коли ми пойдемо, наприклад, за рибами, у краму рибу здавати, так? Продавати. Так оттуль чутно, як дявбе. На війни. Да, Венесуэла. Конечно, город там такой город. Спутник Про, я такой не ведаю. Не ведаю, что за катушка. Опять это спамер. «600 монетов». Ні, то... А який у тебе узровень? Який у тебе узровень? Бо коли у тебе нейкий там 10 узровень, то добре буде, а коли 20, так 19. Ні, тобі треба нешта, каб было дорожей. Крепкотанная, 600 монетов, крепкотанная. Треба как было дорожей. Хотя б 1500, во нешта так, такое во. Збирай гроші, лови рибу. О. Не разумеешь? Сьогодні, бачиш, беларускамоўны дзень. Я сьогодні стрим вяду на беларускай мове. Ну, як тобі сказати? Чуй. Табе трэба катушка, якая будзе каштаваць 1500, 1600
манетаў. Разумееш так? 600 манетаў гэта вельмі танна. Па-твойму дёшава. Па-беларуску танна. Вось. На 19 левеле табе трэба ўжо пасур'ёзней катушка. А гэта за 600 гэта мусар. Як кажуць у мяне ў горадзе баласка. Вось. Так што лепей накапі грошай, сабяры суму і купі. Не спяшайся, не трэба спяшыць. Па-ціхаму. Да. Ось. Пумс. І што? Перапыначак у рыбіну. Здаецца мне, што кропка трошачкі стамілася. Так? Стамілася кропачка наша. Пойдам пакуль рыбінаў трошкі здадзім. І прыкарміць, трэба прыкарміць. Бо у мяне пад окнамі ездзіць звар'яцелы тып на старом вядры, які можа 5 гадоў збіраў грошы на калонкі з музыкай і уставіў у гэтае вядро тыя калонкі з музыкай, і гэтае вядро едзе і дрыгаецца так, што нават мне ідзеш качаць, добра, ідзі. Вось гэтае вядро дрыгаецца так, што мне здаецца, што ў яго колы падлетаюць. Трошкі ёсць людзі, у якіх думаецца з галавой не ўсё так добра. Так, што? Катушку. Пабач, зайдзі ў тэлегу ка мне і пабач катушку. Во. Там ёсць мае зборкі, там забач маю катушку. І ўсё. Будзе добра. Так, тая прыкормка. Янтарка. Што ты гэта пабачце, камары на е. Янтарка. Вось. А ў мяне я не ведаю, чуеце вы ці не ў мікрафон, але я чую, што дурыла стаіць на вакол майго дома і каля.
дому. І його музика, ну, так, это янтарка. 10 порций. Готовый Анатолий Анатольевич. Вот, Грибер. Клюква. Йожик, йожик. Нічого не розумію, але вельми. Ладно. О, дзвоночок трохи дзвонить приємніше. Який состав комаринка на линя? У меня у телеги ее состав этой прикормки. Зайди и побач. І побач, там є. Можеш. Ух, я. Який видатний. 10-кілограмовий голий. Все, я у тележці. Заходите, заходьте і побачите там. Ось зеркалка. В моем телеграм-канале вся информация є. А я рыбу не сдал. Хотел рыбу сдать. Ось. І катушки побачить там моє можете. Усі сродки, на які я тут рибу ловлю. Мгм. Ось бачимо, як дьобє. Тягнем. О, дзвоночок дзвінить. Мені сподобався дзвоночок. Так само сюди його поставлю, хай буде. Ось. О. Приємно. Приємно гучить. Так, трошки кормки давайте. Покинем на дно. О. І одразу бачите, почало дявксти. Дун-дун-дун. Я ж то клювала, а потім перестала. Ні, вище. Ось тягнем. Полтора кіло. І так добре.
Бачимо. Ну, треба почекати. 27 уровень у нас. Это добре. Ось. Тягнем. Дебануло. Дякую за підписку, хлопці, дякую. Все бачу. Всім подяка. За підтримку дякую, за підписку дякую, за подобайки дякую, за те, що проглядуєте мене. Дякую. Щиро дякую вам за все. Здорово. Можешь кропку показать и корм. Зайди в мою телегу, там побачь, там все есть. И кропка, и на что я рыбачу, все там это можешь побачить. Там есть скрин, и не один скрин. Вот. И клипса, и прикормка, и состав той прикормки, где рыбачу на Янтарном. Ловлю в озеро Янтарное. Так что, хлопцы и девчаты, заходьте до меня в телеграм-канал, там вся информация будет. Я стараўся, выкладываў скриншоты, бо амаль кожнае 10-е пытанне, 10-20 пытанне про то, дзе я нахожуся, на якой кропцы, на што я лаўлю, якая ў мяне кліпса, якія ў мяне зборкі. Ад таго ж я зрабіў тэлеграм-канал, у якім все гэта распавядаю вам. І вы можете побачыць. У тэлеграме толькі тыя кропкі, якія зараз робяць. Других кропок там нема. Я по ім хожу час ад часу і іх правяраю. Так што можна давяряць той інфармацыі, якая ў мяне у тэлегію. Опа. Кілограмів карп. Видатний такий. Рибина добрая. Ну, аж трошки розклівалася. Бач. Ще трошки кидаємо прикормки. 2 часи 15 минут 2 години. Іде у нас стрім. Ну, 2:30 може і зробимо перепиночок, бо треба мені моїх малих покормити. Хай почастуються. То вони слабо їдуть. Їм треба, щоб я позирав. Як гульня називається?
Гульня назовецца «Русская рыбалка 4». Дзякуй усім, хто заходзіць да мяне. Дзякуй за падпіску. Вялікі дзякуй. Это вельмі прыемна, што вы да мяне прыходзіце у госці, і прыемна, што вы падпісваецеся, ставіце падабайкі. Дзякуй, вялікі дзякуй шчыра. Дзякуй вам. Ну, дзяўбе, давай, рыбіна. Ды не з'ем. Другі раз кавуна. А у меня один кавун остался. 19 кавунов. Ух. О, дурила. Забанім його. Так, мені треба в кікс перенестися і знести дурня, спамера, який там. Ніяк не угомонится. Ось люди, я не ведаю, што ў іх у галаве гэта, так? Яны трацяць, губяць свой час на тое, каб всякую, ну, я не ведаю, як назваць, ну, ересь ці як у чаце тым пісаць, напісваць, на што яно табе. Ну, я яго забаніў, так? Ён пойдзе к другому. Дзякуй, дзякуй за падабайкі. Ён пойдзе к другому і будзе там у яго, яму галаву дуріць. Ну, на што яно табе трэба? Што табе ад таго будзе? Я перакананы, што такога чалавека трэба у паліклініку ці ў бальніцу, яго трэба как-то, ці можа і к якой бабцы, каб адшептала, бо других, мяне других мысляў не маецца накошт такіх людзей. Рабіць няма чаго. Ну так, так. Так не, калі даже няма чаго рабіць, ну, не такой же ахінеі маецца. Гэта ж, ну, не ведаю, як сказаць вот так вот, каб было. Зразумела, ну. Вот ёсць я, так? Я стрімлю гульню, так? Ко мне, да мяне прыходзяць людзі. Яны таксама ім спадабаецца такая ж, як у мяне гульня. Так? А можа ім і стрімер спадабаецца, як ён кажа, што ён кажа. Дароў, дароў. Ось. Прывітанне. Гэта зразумела. Але заходзіць жа ж нейкі дурань.
який пачынае пісаць нейкую ахінею. Як быццам ён толькі што быў амніставаны ці памілаваны з псіхбальніцы нейкай. Вось. Які вадаём? Вадаём у нас янтарнае, возера янтарнае. Калі хочаш пабачыць, на што я лаўлю, якія ў мяне прылады, якія ў мяне нажыўка якая ў мяне прыкормка, заходзь у мой тэлеграм-канал, там уся скампанаваная інфармацыя са скрыншотамі, з апісаннем, там можаш пабачыць і паспрабаваць таксама, як я, лавіць. Вось. Так што да. Так. Дзе, бачым. Дзе. Ну, пацягні. Дзякуй за падабайкі. Цягні. Вельмі, бачыце як? Ціхо, паціхай так. Дзяўбе. Цягне, пацягне, адпусціць, пацягне, адпусціць. Такі о. Акуратны нейкі. Некая рыбіна. Во. Цяпер трэба засячы яе. Што ж там такое? Гэта карп так клюе? Вось табе раз. Без гэтых карпаў. І паняцця няма. А клюнуў як амур. Амураў тут мы лавілі. Вусача учора злавілі. Вось. Дзякую за лайкі. Дзякую. Карпяткі. Бачым. Быццам бы спыніўся клёў на гэтай кропцы.
Тишиня. Треба спинитися і нам. Треба зробити перепинок. Ось, як я почав казати про перепинок, у нас відбулася покльовка. Одна, потім другая. Ну, карпи. Зараз третя. О. Але ж гульня слухає мене і не дає, відповідно, мені пойти віддохнути. Ну, добре. Тягаємо. Коли дають тягати, треба тягнути. Так? Зрозуміло ж. Ось. Тоді ще трошки штиль. Ой, у нас вітру нема. Добасимо прикормок трошки і побачимо. Багато не кидаю, бачите, бо нема сенсу розкормити її. І вона тоді не буде їсти моє. Що там на крючці. На крючці. На крючке. На крючце. Як буде? Стоит ли куплять тур на море? Не. Толькі калі яго табе хтосьці падарыць, бо ён каштуе не танна. Вось. І калі ты пойдзеш на тое море і табе яшчэ трэба, чтоб далі хлопцы філе, бо з філе там больш паклёўка, лучшэй паклёўка там. Ось. І так-то ён каштуе 1200 той тур. А калі табе яго падарыць, ён для цябе бескаштоўны. Як мне давялося 2 разы бываць, вот 2 разы мне хлопцы дарылі гэты тур. Падарункі мне дасылалі, манеты, я купляў гэты тур, і філе рыбы яны мне давалі. Я ловіў на тое філе, і памятаю, пікеры яшчэ пакупаў. Ось. І памятаю, што філе тое, яно тоже там добрых грошай стоіць. А то ж калі ўсё сам, і тур купіў, і філе купіў, дак тады толькі срэбра сваё выкінеш, і ўсё. Ну, гульня дурить цябе. Не заробіш ты нічога там. Разумееш? Пойдзеш ловіць тую рыбу, а прыйдзеш, яно там непрыгожа. Ты стаіш на той лодцы, адно море, тут во стаіш дзіўна, так? Во. Дрэвы растуць, трава. А там ты з адным только... Там же на джиг нормально клюе, разве не? Клюе там на джиг, а ночью на поролоновую рыбку там клюе. Вось. Ночью на джиг ты, магчыма, нічога не зловіш. Дароў. Вітаю. Вось. Так что я б не прапанаваў табе туды ісці, бо ты там грошай аддасі і нічога не заробіш у ноль. Ты там побываешь у ноль. Ну, такое. І мне во хто скажа третий раз иди туды, я не пойду. Я туды не пойду третий раз. Бо вельмі там скучная рыбалка. Вельмі. Яна не задавальняе мяне ні па якім параметрам. Тая рыбалка. Вось такая рыбалка, как цяпер. Яна
Клас. А тая рыбалка, якая была на норвежцы, яна не, не бярэм. Бярэш тую лодку, плывеш на той лодцы. Ой, и стоишь, у тебе вот. Вся вот такая вот картина, и ты стоишь, у тебя один гэты, як ён там, спінінг, як ён завецца. Вось, и все, вот такая вот картина. Ну, что там доброго? Мгм. Ты у дзень пачаў тут 2К рабіць, так? Ну, добра, добра. Я вон, наверно, уже 1000 зарабіў, трохі можа болей, а можа і 1000. Ну, здаецца мне, што лепей месца нема. Лепей месца тут нема. На тагары каплю. Я не ведаю, што ёсць тагары, што такое. Што гэта такое? Оп, цягнем. Малая вага ўжо. Трэба нам ісці на перапынак. Пойдам на перапыначак. Бо што там у нас на двары? Пабачым. Сонейка. Пакуль сонейка, трэба малых. Пайду іх у Бургер Кинг зважу. Частую бургером. Бульбой фри. Я думал, бульбочки. Так. Ну что, по одной рыбине на кожный фидер и, ну, як у нас адбываецца, так? По одной на кожный фидер и будем развітвацца з вами. Потым трошки позже. Позднее я зайду и тут той Twitch. Twitch у нас 2 человеки. Уже один. Так. Запыниваем трансляцию на Твиче.
А, на што я яго... Ладно. Будам... Не, трэба ж, каб усё было... Каб усё было у нас... Вось. Чэсна, бо... Як жа ж так? Вот 2 засталося. Так. Опять дурань во. Нейкую піша. Звар'яцелы? Ну, ляўбі. Не хоча. Бачыце? Трэба трошкі адпачыць гэтай кропцы. Якраз мы будам адпачываць і кропка трошкі паадпачывае, бо вось. Сом на 31 кіла. Ох, добра. Віншую цябе. Добрая рыбіна. Так, цягнем. Цягнем. Хто там у нас? Вось, добра. Прыбіраем гэтую снасць. І засталася апошняя. Пабачым, што зараз нам гульня дасць. Перад тым, як мы пойдам да магазина. Рыб в садке у меня 67. И вот никак не хочет клевать. Вось. 67 рыбам.
Апошняя наша Вуда не хоче дзяўбаць. Можа, ну яго, здымем да пойдзем? Да пойдзем. Калі вот вось пабачыў відэа, так, пакуль звук адключыў і бачыў па тэлефоне відэа. Яно на расійскай мове было. І адразу ж я пабачыў, ну, у чаціку пішуць, я выключыў яго, уключыў і адразу ж пачаў казаць, бачыце як? Забываецца. Мова родная забываецца, канешне. Дрэнна. А трэба казаць на ёй, каб яна была, каб яна не, каб яе памятавалі. А то ўсе яе запамятавалі. Вось маім дзецям не спадабаецца казаць на мове, бо яны вывучаюцца на рускай мове ў школе, так, і яны для іх трудна даецца казаць на мове. Што тут казаць? Я таксама вось, ну, карыстаюся расійскай ж мовай. Это, канешне, печальна, так. Кепска гэта. Вось. А вырашыў, што ў садках вось у нас, у дзіцячых садках у чацвер праходзіць увесь час беларускамоўны дзень. І я перакананы, што трэба і мне такі ж во дзень выбіраць, каб помніць свае карані, каб не запамятаваць мову, бо гэта вельмі будзе кепска, калі мы будзем свае традыцыі толькі ў чацвер. Але ж не, хацелось бы казаць і ну, ў другія дні таксама. Но пакуль буду браць толькі чацвер, можа, буду усе стрымы весці на беларускай мове, мы пабачым. Але ў мяне ж ёсць разная аўдыторыя, разумееш? І расейская аўдыторыя, і другая аўдыторыя, якая можа не разумець беларускай мовы. Бо другія хлопцы, ну, вот нават з Украіны добра разумеюць нашу мову, але ж расіян тоже ж багата, і трэба ж і ім нешта разумець. І калі, ну, пабачым. Вось, всё. Пабачым, як хутчэй. Карыстацца мовай для мяне, вось, калі я цяпер вам кажу, так, для мяне тоже не самая лёгкая справа. Скажу я вам. Так, зеркалки от 14, так, во, у меня 16. На тебе кафе. Так, 20-кілограмового не мається у меня. Густерина, лінь. Ага, все. Так, пойдем у краму. Так что, конечно, будем на мове, на своей родной казаць. Будем прытрымлівацца гэтага курсу. Мне ён спадабаецца, вось гэты курс. Таго і спадзяюся, што і вам